Старшыня КХП ВНФ, прадстаўнік руху «Вольная Беларусь», дэпутат незалежнасці Зянон Пазняк ужо зараз у студыі «Белсат». Спадар Зянон, добрый вечар. Вітаю вас. Добрый вечер. Вы крытыкуеце еўрапейскі звяз за палітыку дачынення Беларусі, начасова хваліце амерыканскія ініцыятывы адносна нашай краіны. На вашу думку, што цяпер адбываецца на лініі вось гэтай Менск-Вашынгтон? Чаму людзі Дональда Трампа, як мы бачылі, прыязджалі ў Менск? Перш за все, это питання войны в Украине. Не треба мець ілюзій, що американці вельми зацікавилися нашими внутрішніми проблемами. Не випадково приїхав Калах. Але я повинен сказати, що американська адміністрація президента інформована об ситуації з економічними санкціями, інформована о політичних зневолених, об магчимості обміну, так само об магчимостях інвестицій в білоруську економіку. Это важно для президента Трампа. Он бизнесмен, это розуміє. Ну і питання, саме істотне, це питання геополітичного становища. Тому що той, хто буде присутнічати у Білорусі, той буде володати питаннями безпеки в Європі. Але не выглядае, што амерыканцы хацелі б выпіхнуць расейцаў з Беларусі, прынамсі публічна дэкларуецца, што рэжым сам пра гэта заяўляў, што, маўляў, амерыканцы разумеюць, што мы ані супраць Кітаю, ані супраць Расіі не пойдзем. Американская политика – это на порядок вышэй, чым у Європі. Американцы вельмі разумныя ў палітыцы. І такія рэчы, як вы гаворыце, ніколі наўпрост нават намёкамі не гаворыцца. Гаворыцца аб другіх справах, але вынік дасягаецца той, які патрэбны. Таму не адразу ўсё робіцца, але тое, што амерыканцы паслалі свайго прадстаўніка, што яны пачулі нашае меркаванне, это дакладна пачулі. Это сведчыць аб тым, што яны разумеюць сітуацыю і разумеюць, што неяк трэба ўсё ж такі яе выкарыстоўваць. У прыватнасці вельмі істотна ў любой сітуацыі, но неяк адрываць гэты рэжым ад Расіі. Зараз это цяжка, але не немагчыма. Па-другое, ёсць таксама пэўныя, так сказаць, крокі, даведацца, як можна праз Лукашэнку ўплываць на Пуціна. І трэцяе, Кітай. Это для Амерыкі вельмі важна, бо Кітай ужо там добра паставіў сваю лапу ў Беларусі. І таму комплекс усіх гэтых пытанняў, ён добры, што Амерыка гэтым зацікавілася, таму што Беларусь зараз знаходзіцца ў такім стане, што яна можа вовлю страціць сваю суб'ектнасць. Таму нават дадзена такая інфармацыя, я думаю, яна зафіксавана, што вельмі важна ў гэтай сітуацыі, калі будуць мірныя перамовы, каб яны адбыліся ў Менску. Але ці не Расія гэтага хоча? Расія гэта хоча, Амерыка не будзе супраць, але Украіна на гэта не пойдзе. У прынцыпе, конечно, каб украінцы разумелі стратэгію далёка наперад, то на гэта трэба ісці. Але это ход канём, гэта абсалютна нетрадыцыйны ход. Але тут, я думаю, імі будуць валодаць пачуцці, таму што менскія перамовы 15-го года далі нехарошы вынік, і гэтак далей. Але, ў прынцыпе, для Украіны вельмі важна, каб быў бы сосед паўночны. Важна, каб там была дэмакратыя, конечно, але вельмі важна, каб яго соседа адарваць, нейкім чынам адрываць ад Расіі. Вельмі важна, каб ён быў нейтралізаваны, каб адтуль не пачаліся зноў нейкія збройныя наступы. Это стратэгічна для Украіны важна. Яна павінна была праводзіць спецыяльную палітыку, дыпламатычную, кажуць, якой не бачна. Пакуль што не ведаюць, такое адбываецца. І я хочу еще раз подкреслить, что визит Калага показал, что американцы разумеют эти проблемы. Я думаю, что, может быть, протяг. Дай бог, каб ён быў. Для нас это важно. Бо, повторяю, ситуация такая, что просто мы можем стратить державу. А ось утягивание
яе ў міжнародныя адносіны, ў перамовы, ў кантакты, у інтарэсы, сведчыць аб тым, што інтэрас будзе паляпшацца, што яе суб'ектнасць палітычная павялічваецца. Вось мы знаходзімся ў такой сітуацыі, калі у нейкай ступені інтарэсы рэжыма супадаюць з нацыянальнымі інтарэсамі. А на ваш погляд, ці павялічваецца суб'ектнасць таксама самога Лукашэнкі ў гэтым выпадку у вачах амерыканскай адміністрацыі? Я думаю, амерыканцы цудоўна ведаюць, хто такі Лукашенка. Ведаючы іхную палітыку, яны цудоўна яго вывучылі, яго характар, што ад яго можна чакаць. Вот. І таму ніякіх там спадзяванняў, што Лукашенка ў гэтым нешта перад Амерыкай выйграе, няма. Але Амерыка праводзіць сваю палітыку. Яна мае вопыт работы з дыктатарскімі рэжымамі. Ось, і гэты вопыт станоўчы, калі паглядзім на всю міжнародную палітыку амерыканскую. І я думаю, што калі гэта будзе паслядоўная палітыка прадаўжацца, то пэўныя вынікі будуць, але нечага вялікага спадзявацца не прыходзіцца. Вельмі глыбока завяз гэты рэжым у Расію, і радыкальная змена можа быць толькі тады, калі будзе ваеннае паражэнне Расіі. Ідзе вайна, і таму усялякія размовы аб тым, што як мірным шляхам можна там вырашыць нейкія пытанні ў Беларусі, это ілюзіі. Вайна паказвае, гэта пытанне можа быць вырашана толькі радыкальным шляхам, і толькі, не толькі ваенным, але што радыкальным, то гэта так. Вот. Думаю, што амерыканцы гэта таксама разумеюць, але яны праводзяць вельмі разумную і вельмі стрыманую палітыку. Вось вядома, што ўжо скончылася размова прэзідэнта Трампа з Пуціним. Яны абмяркоўвалі Іран, і таксама вось у афіцыйнай цытаце прадстаўніка Крамля між іншым абмяркоўвалі Украіну. Вы кажаце пра тое, што патрэбна ваеннае паражэнне Расіі, у тым ліку для нашай беларускай будучыні. Аднак вось выданне Financial Times гаворыць, што заўтра прэзідэнт ЗША Дональд Трамп і прэзідэнт Украіны будуць размаўляць па тэлефоне і будуць абмяркоўваць вось гэтае рашэнне спынення пастаўкі часткі боепрыпасаў для Кіева. Ці амерыканская палітыка тут не выглядае такой спрыяльнай для Масквы? Ці ЗША не спрабуюць ацяпліць гэтыя адносіны з Масквою? Не. Па-першае, спынення паставак узбраення Украіны няма і не будзе. Будуць выясняць пэўныя дачыненні, як это будзе рабіцца. Але пастаўкі былі і будуць, пра гэта заяўлена. І потым аб'ектыўна, зыходзячы з сітуацыі, з палітыкі, якая цяпер ёсць, гэтыя пастаўкі не могуць спыняцца. Таму гэтага не будзе. Это ўсё адпаведныя домыслы людзей, якія пераганяюць свае думкі. Што датычыць гэтай палітыкі, якая вельмі зацягнулася з Пуціним, значыць, Трамп гатовы на ўвядзенне другасных санкцый. Але не ўводзіць. Ён не хоча гэта ўводзіць сам. Ён хоча падвесці сітуацыю такім чынам, каб гэта прыняў Кангрэс. І Кангрэс тады бярэ на сябе адказнасць адпаведную. І таму такая ідзе цягамоціна з Пуціним. Трамп ужо зразумеў, што такое Пуцін, чаму ён цягне. Але ён вельмі паслядоўна, вельмі ветліва, вельмі цярпліва працягвае ізноў чарговыя перамовы, нейкія абяцанні, нейкія сустрэчы, каб і Кангрэс, і каб усе дэмакраты нават, которые маюць розум, заўважылі б, што іншага выхаду няма, як толькі ўводзіць другасныя санкцыі. Вось такая тут палітыка. А то, што там всяляка ідзе такі балаган, што там Трамп чуть не падтрымлівае Пуціна, все, это працуе агентура. Ну і не толькі расійская, а перш за ўсё дэмакратычная, левацкая агентура. Ну і адпаведна людзі, якія не разбіраюцца, выказваюць свае пачуцці па сваіх адносінах. Але Дональд Трамп дае нагоды для таго, каб яго крытыкавалі за гэта. Прынамсі, у публічных нейкіх выказваннях гучалі гэтыя кампліменты Маскве ад пачатку ягонай другой кадэнцыі.
Ну так, для того, каб зацягнуць Пуціна за стол перамоваў, трэба яго пахваліць рускую гісторыю, сказаць, што ну вот мы ж такія, все добрае, разумееце, бо калі сказаць, што ты гад, ты вот то робіш і то, і паехаць на яго бульдозерам, то ніякіх перамоў не будзе. Таму гэта вельмі разумная палітыка. Я толькі здзіўляюся вытрымцы Дональда Трампа. Это сапраўды, это вельмі разумная палітыка. Ён ужо некалькі разоў хацеў кінуць, быць пасярэднікам. Так, это непасрэдна чалавечая яго якасць праявілася, што ён гатоў. Это не палітычны ход, што я кіну. Вот, можа, ён потым прадумаў, але это некія вот якасці праявіліся яго, што, бо сапраўды эта сітуацыя тупіковая. Прытым Пуцін жа і рускія, яны ж цудоўна разумеюць гульню Трампа. Яны ж цудоўна разумеюць. І таму сітуацыя, ну, калі Кангрэс прыме рашэнне, то сітуацыя пойдзе па-другому. Але пакуль вот будзе такая. На ваш погляд, чаму заўсёды, як правіла, Дональд Трамп размаўляе, тэлефануе спачатку Уладзіміру Пуціну і толькі потым размаўляе з прэзідэнтам Украіны? Ну, так, конечно. Пуцін – это прадстаўнік звышдзяржавы, ён мае ядзерную зброю, ён вялікую думку пра сябе. І калі ён будзе мець адносіны толькі з Зеленскімі, яго толькі паказваць першым, то Пуцін вельмі пакрыўдзіцца. Разумееце, ён можа тады не ўступаць у перамогу. Это псіхалагічна абсалютна правільныя паводзіны. Абсалютна правільна. А Зеленскі павінен гэта разумець. Я думаю, это разумее. Калі вяртацца да сітуацыі Беларусі, мы мелі такі добры, скажем так, добры выхлап таксама ад візіту генерала Келага ў Менск, тое, што частка палітвязняў была вызваленая, нягледзячы на тое, што іх потым прымусова вывезлі за мяжу, але тым не менш людзі апынуліся на волі, што вельмі важна. У нас ёсць таксама меркаванне праваабаронцы, сваё стаўленне да таго, што палітычных вязняў вывозяць цяпер з турмаў з мяшком на галаве у невядомым кірунку. Белсату выказаў сваё меркаванне былы палітвязень Леонид Судаленко. Давайте разам паслухаем, а потым вернемся да абмеркавання. Вызваляюць палітвязняў, безумоўна, гэта добра. Мы кажам, што жыццё і здароўе кожнага палітвязня, яно вельмі важна, і гэта вельмі добра. Але з іншага боку мы праваабаронцы кажам пра прымусовую дэпартацыю, калі людзей проста з мяшкамі наогул на галаве вывозяць в іншую краіну і пакідаюць іх тут без дакументаў пра тое, што яны знаходзіліся ў зняволенні, без дадатковых усякіх паперый. Мне это асабіста нагадвае некае, ведаеце, вызваленне закладнікаў Хамас, некія падобныя метады, але разам з тым, спадарожжя Ноне, на вашу думку, ці адміністрацыя прэзідэнта ЗША можа дапамагчы беларусам вызваліць усіх палітвязняў з турмаў і не толькі вызваліць, але і спыніць рэпрэсіі? Бо мы ведаем, што людзі выходзяць, гэта вялікая радасць, але адначасова рэжым закрывае ў турмы новых людзей. Вось Олег Хаменка, прадстаўнік выбітнай беларускай культуры, спявак, апынуўся за кратамі. Тут трэба разумець вот што самае галоўнае – вызваліць людзей ад страты здароўя, ад смерці, вызваліць іх за кратаў. Это самае галоўнае, што трэба зрабіць. І таму тут ставяць нейкія пытанні, там, каб мяшок на галаву не надзявалі, там не возілі, няма сэнсу. Выратавалі жыццё, і дзякуй Богу, таму што маглі на гэта не пайсці. Яны маглі не пайсці на гэта. Лукашэнку это не надта патрэбна. Ён увесь пайшоў у Расею. Но яму трэба нейкі манеўр на... ў кантакце з ЗША. Ну так, яму трэба манеўр на сваім полі. Яму ж таксама не хочацца ўвесь час быць на кароткім павадку. І вот он шукае такія магчымасці. Еўропа на гэта не ідзе. Амерыка на гэта пайшла, таму што яна разумее, што это неабходна якраз неабходна для вырашэння пытання вайны і міру на Ўкраіне. Вот. Таму галоўнае пытанне – гэта вызваліць гэтых людзей з-за кратаў. Свабода лепш, чым быць у турме. Вот гэта вельмі важна. Што датычыць магчымасцяў, калі гэта сітуацыя будзе развівацца, я думаю, яна будзе развівацца, калі не будуць зробленыя нейкія памылкі, і калі з боку там, можа быць, Лукашэнкі яны не ўзнікнуць, то гэта сітуацыя можа развівацца такім чынам, што паступова будуць выпускаць. Паступова будуць выпускаць у абмен на нейкія іншыя саступкі, ці, магчыма, там інвестыцыі, ці, магчыма, што, але на вельмі вялікае спадзявацца не можна. Ідзе гандаль.
Потому что ідзе вайна, это закладники, это жорсткая, подлая палітыка. І трэба дзякаваць амерыканцам, што яны пайшлі на стасункі вот з гэтым варварам, каб вызваліць людзей. Ось, таму тут цяжкая, вельмі, кажуць, доля, але пакуль што амерыканцы, ну, яе, як кажуць, перамагаюць, яны робяць. Это ў нашых інтарэсах нашого народа, в інтарэсах тых людзей, які сядзяць за кратамі. Нам трэба, ну, вызваліць іх усіх. І, ў прынцыпе, то, што вы кажаце, гэта магчыма, калі паслядоўна Амерыка будзе праводзіць сваю палітыку. Але, паўтараю, гэта не будзе галоўным пытаннем у амерыканска-беларускіх адносінах. Галоўнае пытанне – это вайна. Это адносіны з Украінай. І для гэта ідзе за зачыненымі дзвярыма. Мы пра гэта толькі здагадваемся. Вот. А гэта ўжо вынік пэўных, так сказаць, саступак, ну і пэўнага працягу гэтага так званого дыялогу. Спадар Зіноня, адзін з тых, каго вызваліў Лукашенка, вось 21 чэрвеня быў блогер Сергей Ціхановскі. Вы, адпаведна, адрэагавалі таксама на гэтае вызваленне. Якая ваша была першая рэакцыя? І ўжо пасля таго, як Сергей Ціхановскі аб'явіў, што збірае каманду, каб за 3 тыдні зрынуць рэжым Лукашэнкі. Бо, в прынцыпе, вы нанесці удар, вы тым больш казалі пра тое, што да зменаў у Беларусі можа правесці толькі нейкі радыкальны шлях развіцця падзеяў. Ну, я назіраў за ім у 20-м годзе, нават пісаў, спадзяваўся, што, можа быць, з яго што-небудзь можа быць, бо моя задача была все ж таки беларус, выцягнуць яго з того руского балота. Не ўпэўнены, што ён это чытаў, але то, што я зараз побачыў, ну, то гэты балаган праз месяц-паўтара скончыцца. Это поўнае неразуменне чалавека, куды ён трапіў, што ён робіць і дзе ён ёсць. Я праслухаў яго выступ, дзе ён там каманду стварае, 200 000 просіць. Вот эти 5 минут ці колькі, вот трэба браць вот это вот відео і у кінафільм Остап Бендер. Вот дакладна. Вот это дакладна. Чоловік нічого не разумее. Але чалавек выйшаў з турмы 5 гадоў. Ну так, выйшаў з турмы, калі ты не разумееш, пастарайся зразумець. А ты не ў Беларусі. Зараз не 20-й год, не ідзе электаральная кампанія. Это замежжа. Вот. І потым... Што вы гаворыце? Як вы можаце, малады чалавек, зрынуць рэжым у Беларусі адсюль? Мітынгамі, дэманстрацыямі? Зусім не тое, я не разумею ўвогуле, што такое. І на што ты просіш грошы? Якая каманда? Вы закідалі таксама Сергеевич. Быў такі вельмі цікавая такая заўвага. Жонка яго, конечно, любіць, але грошай не дае. Вы закідалі Сергею Ціхановскаму, што ён мусіць разлічыцца з рускім мірам. Вось у нас у эфіры тыдзень таму быў паплечнік Сергея Ціхановскага, блогер Александр Кабанаў, прадстаўнік ініцыятывы «Белпол». Я вось задаў таксама яму пытанне, ці на ягоную думку Сергей Ціхановскі разлічыўся з так званым рускім мірам. Давайте послухаем, які быў адказ. Сергей Тихановский не политик был в 2020 году. Вот эти заявления, я понимаю, там поздняк, там и вся это вот тот нарратив, я понимаю, потому что они давно в политике, и для них некоторые вещи воспринимаются критично, не понимая простые вещи, что перед ними не политик, да, и человек у нас начал во многие нюансы вникнуть. На мой взгляд, Сергей вырос в этом плане, он многое понял в протесте 2020 года. И сейчас его заявление, которое он сделал во время пресс-конференции, мне кажется, а что еще нужно? Думаете, что различился с русским миром? Я с ним общался. Я знаю, что он различился. Вот я в этом полностью уверен, потому что мы разговаривали и про Россию, и про Путина, и про все на свете, и про Украину. И он сказал, что как вы можете вообще подумать, что я не поддерживаю Украину? Как? Я говорю, Сергей, я не сомневаюсь. И у него это вызывает, непонимание этих вопросов. И как раз вот то, что было 2020 год, 2019 год, я это объясняю только одним. А кто у нас родился сразу такой умный и грамотный, который сразу же вот вышел к людям, не сделал ни одной ошибки? Зіноня, Сергей Ціхановскі публічна асудзіў расійскую агрэсію і таксама казаў пра тое, што хоча палепшыць стан сваёй беларускай мовы. Ці гэтага недастаткова, на вашу думку? Гэтага недастаткова. Это просто рыторыка. Сергей Ціхановскі удзельнічаў у крэмлёўскай афёры ў 2020 годзе. Гэтая афёра каштавала вельмі цяжка беларускаму народу. І рэпрэсіі, і забойствы.
Ось, свядома ці несвядома, це другая справа. Я лічу, што яго скарысталі, хутчэй за ўсё. Але, тым не менш, сведчання прыналежнасці да рускага міра ён заявіў публічна не раз. Можна цяпер паглядзець у інтэрнэце. Але цяпер заяўляе адваротнае. Гэта мала заявіць. Ён заяўляе, што ён астаўся на пазіцыях рускага міра. Што ён не трэба яму беларуская мова, бо Лукашенко уничтожил беларускі язык. Це неправда. Не 98%. 5 гадоў седзячы можна было б да беларускай мовы звярнуцца. Цяпер ідзе вайна рускага міра. Рашызм – это страшней, чым фашызм. Рашызм робіць стаўку на рускі язык. Там, дзе размаўляюць на рускай мове, не мае значэння. Ці ты японец, ці ты ангелец, калі ты гаворыш па-руску, ёсць прэтэнзіі для рускага міра ісці туды і абараняць гэтую мову. Ну, калісьці Это пра рашызм, сказала і таму жонка гэта Медведева. палітыка. Неразуменне гэтых пытанняў, там могуць людзі, якія там на бытавым узроўні нешта там робяць, нешта там, яны могуць не разумець. Но калі чалавек пайшоў у палітыку, такія рэчы трэба разумець. Калі гэтага вы не разумееце, значыць вы засталіся ў рускім міры. І вот за тое, за Крым, за ўсе гэтыя, як кажуць, паходы, якія там былі, за гэтыя вот відэо, якія паказвалі Нью-Йорк, дзе ўзрываецца атамная бомба, яны ж цяпер можна паглядзець. Вот. За ўсё гэта трэба адказваць. Это не жарты, это не дэманстрацыя пачуццяў. Вот, потому что за палітыкай стаяць жыцці, стаяць лёсы цэлых нацый. Калі чалавек этого не разумее, ён ідзе ў палітыку, выступае і гаворыць, я тут за 3 тыдні ўсё рашу, дайце мне $200. Паслухайце, я паўтараю, гэты балаган скончыцца, месяц-полтора. Это поўны балаган, што зараз адбываецца. То бок у вас няма абсалютна ніякага спадзявання пра тое, што дэмакратычныя сілы, якія знаходзяцца па-за межамі Беларусі, могуць нейкім чынам уплываць на сітуацыю ў Беларусі? Дэмакратычныя сілы, вы каго маеце на ўвазе? Што это за сілы? Спадар Зяноня, іх шмат, не толькі гэта рух «Вольная Беларусь», гэта і аб'яднаны пераходны кабінет. Так вот, аб'яднаны пераходны кабінет – это ёсць проксі еўрапейскай палітыкі, якая ізалявала Беларусь, уткнула яе ў Расію, якая зрабіла эканамічныя санкцыі і ні на крок не саступае назад. Вот. Гэта палітыка, потым гэтыя дэмсілы, як вы кажаце, яны на ўтрыманне еўразвяза. Еўразвяз іх аплачвае, сваё проксі, гледзячы наперад. Таму ад іх нічого не залежыць. Абсалютна. Это будзе палітыка еўразвязу, не іхна. Яны не маюць ніякой самастойнай палітыкі. Не так шмат часу у нас застаецца да канца эфіру. Якое рашэнне прапануеце вы, на вашу думку, што трэба рабіць беларусам, каб дасягнуць вольнай айчыны? Я паўтару, што зараз мірным шляхам немагчыма нічого зрабіць, тым больш за мяжы. Ёсць задача эміграцыі, правераная не толькі на беларусах. За мяжой трэба забяспечыць пераемнасць ідэнтычнасці. Вельмі важна, каб дзеці ведалі мову, гісторыю, культуру. Трэба гэту ідэнтычнасць захоўваць, умацоўваць, ствараць арганізацыі, рухі, даведацца пра гісторыю. Вельмі важна, бо зараз можам уплываць толькі на будучыню. Это першы момент. І другі, важнейшы, ідзе вайна. І ад лёсу этой вайны залежыць лёс Беларусі і Украіны. І таму тыя беларусы, якія могуць трымаць зброю, яны павінны памагаць Украіне. Гэта наша нацыянальная задача зараз. Дапамагчы, перамагчы украінцам – это наш лёс. Ёсць розныя падходы. Ёсць падходы, конечно, спрабаваць там, дзе шмат беларусаў, допустим, там стварыць нейкія структуры ваенныя, нават у войску адпаведных краін. Але гэта рашэнне тых краін павінны быць, павінны тых краін быць рашэнне. Але вось два моменты. Ідэнтычнасць, культура, дзеці, мова, падтрымліваць эміграцыю так, каб это была нацыя за мяжой. Так, як зрабіла паваенная эміграцыя беларуская. Она стварыла церквы і арганізацыі, і выдавала кнігі. Все, яна стварыла альтэрнатыўную Беларусь. Вот тут павінна быць альтэрнатыўная Беларусь. Каб яна потым вярнулася на тую Беларусь. Але цяпер пытанне номер 1. Гэта дапамагаць Украіне. Збройнымі сіламі, грашыма, матэрыяльнымі магчымасцямі, медыцынай, усім трэба памагаць.
Беларусы павінны зразумець, што лёс наш Беларусі вырашаецца на Украіне. Дарэчы, наши гледачы таксама згодныя з вами, пишуць, што пра дапамогу Украіне згодны цалкам на 100%. Спадару Зеноне, вялікі вам дзякуй, што завіталі ў нашу студыю. Зенон Пазняк, спадарства Рух Вольная Беларусь быў у нашай студыі Белсат.